Всім прывітанне, гэта культурная сядзіба, ўжо 42 выпуск нашага відэападкаста. Нічога сабе. Хацеў я сказаць, што ў студыі, як заўжды, Алексей Сапрыкін, але як заўжды у хатняй ізаляцыі. Зараз Алексей Сапрыкін. Як апошнія некалькі разоў у хатняй ізаляцыі Павел Свярдлоў. І наш сённяшні госць гэта праваабаронца Алесь Бяляцкі. Прывітанне, Алесь. Прывітанне ўсім. Ну, сёння у нас тэма праграмы вельмі шырокая. 26 красавіка чарговая гадавіна са дня аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Зараз гэта наступная нядзеля, зараз пачынаецца так званы Чарнобыльскі тыдзень. Ну, гэта такая абсалютна нефармальная падзея. Сёлета, я думаю, яна, канешне, вельмі скамячаная будзе тым, што адбываецца ў свеце і ў Беларусі, я маю на ўвазе пандэмію каранавіруса, але тым не менш. Але мне здаецца, таксама яна нейкую другую актуальнасць зараз у сувязі ў тракце пандэміі, у тракце эпідэміі набыла, і гэта звязана і з інфармаваннем людзей беларусаў, і з нават тымі пажарамі, якія зараз там адбываюцца. Так што актуальнасць ёсць. Да, Алесь Бяляцкі гэта сведка усіх падзеяў і актыўны ўдзельнік большасці падзеяў, якія адбываліся ў Беларусі, звязаныя з праваабарончай дзейнасцю, з пратэстамі на працягу апошніх 3 дзесяцігоддзяў і нават крыху больш ужо. І з ім мы прыгадаем мінулыя часы і пагаворым пра тое, што ж адбываецца з чарнобыльскім шляхам і з негвалтоўнымі пратэстамі ў Беларусі зараз. А цяпер мы пераходзім да культурных, наадварот, што адбываецца цяпер, а зараз мы пераходзім да культурных навінак. Наш гукарэжысёр Павел, калі ласка, заставачку ў студыі. Ну, хто будзе распавядаць першы? Алексей. Ну, я давайте пачну. Цудоўная, мне здаецца, ініцыятыва з'явілася на мінулым тыдні, і працягваецца яна на гэтым, і будзе, я спадзяюся, працягвацца далей. Называецца яна artist.gifs. Гэта серыя онлайн-канцэртаў беларускіх, расейскіх, украінскіх, ды не толькі выканаўцаў, якія збіраюць грошы на дабрачынныя мэты. Зараз гэта, канешне, звышактуальна, дапамога лекарам, медычным супрацоўнікам і гэтак далей. Вось кожны вечар можна будзе на гэтай пляцоўцы, па-перша, паглядзець цудоўны онлайн-канцэрт, размаўляць праз чат з музыкамі, а таксама заданаціць і ахвяраваць грошы на нейкую добрую справу. Вось жа ты, Алексей, калі шчыра, я збіраўся распавядаць навіну пра онлайн-канцэрт. Окей, давай я тады іншую. Ладно, іншая навіна. Ну, давай другую. А тое, як дзяўчынка з Барысава, 17гадовая, перамагла у фестывалі мабільнага кіно «Вока Смарт-фільм». Так. Вы чулі пра гэта што-небудзь? Не, я абсалютна не чуў. Там трэба здымаць на мабільны тэлефон кіно, так? Дзяўчынка, якой 17 гадоў, зняла фільм 86 пра фільм пра тое, як пазнаёміліся ейныя бацькі. Гэта было ў 86-м годзе, я так... Ну, напэўна, так. Дэдукцыю ўжываю. Напэўна, так. А ты сам не глядзеў, так? Я не глядзеў, але ведаю, што яна атрымала iPhone 11 і грашовую ўзнагароду. Ну, ёсць інтрыга ў такім загалоўку 86, і мне здаецца, нейкім магічным чынам ён звязаны з тэмай нашай сённяшняй праграмы, хаця, магчыма, і не звязаны, але падаецца, што так. Давайте маю навінку. Як я сказаў, што я хацеў распавядаць пра, як бы гэта сказаць, засілле онлайн-канцэртаў, таму што зараз і Жук, і Жаба робіць онлайн-канцэрты. Вось на мінулым тыдні нават былі дні, чацвер, да? Калі
калі было тры онлайн-канцэрты за дзень, і адзін з іх быў нават марафон онлайн-канцэртаў з 10 до 20 гадзіны. Ёсць онлайн-канцэрты Стоп, з 10 до 20? А, з раніцы до вечара? З раніцы да вечара. Вось такі быў вельмі доўгі онлайн-канцэрт. Але я думаю, што раз ты ўжо распавёў навінку пра онлайн-канцэрты, то я распавяду іншую культурную навінку, которую я прыгадаў таксама з мінулага тыдня, але яна пра гэты тыдзень. На тыдні з 20 по 26 красавіка тэлеканал «Беларусь-1» пакажа адразу 5 новых серыялаў. Да што ж. Уяўляеце сабе, да, які маштаб, як бы гэта сказаць, будзе у нас на тыдні серыялаў новых у Беларусі. Кінемся зараз все разам глядзець тэлеканал «Беларусь-1». Я так разумею, што гэта рэакцыя нашых тэлевізіёншчыкаў на тое, што ўсё ж такі ўсё больш людзей застаецца дома, да? І вось што ж людзям рабіць дома? Глядзець серыялы, да? Што гэта за серыялы? Самае цікавае, один серыял расійскі, один серыял Польшча, Расія, Украіна і 3 серыялы наўпрост украінскія. Вось зараз, мне здаецца, Украіна гэта нейкая мекка вытворчасці серыялу для нашага рэгіёна. Што за назвы? Давайте почитаем назвы. Давай. «Чужое счастье», «Елена прекрасная», «Жена моего мужа», «Будь что будет», «Коснувшись сердца». Ну, все просто як на подбор. Адразу я разумею, чым могуць беларускія тэлегледачы узбагаціцца, калі будуць уключаць удзень беларускае тэлебачанне. Вось, канешне, мне хацелася б, каб крыху іншыя фільмы там трансляваліся, ну, але факт ёсць факт. 5 новых серыялаў пакажа нам БТ на гэтым тыдні. Давайте шчыра, хто будзе глядзець з нас, з вами гэтыя серыялы? Не бачу падняцца. Не бачу лес рук. Толькі пад прымусам. Я ўвогуле ў дзень працую, як бы, планёрка, і панеслася тэксты. Ну, на фоне хаця б уключыць, можна ж, напрыклад. І ўвогуле, вось глядзіце, у мяне там ззаду есть тэлевізор, быццам бы, да, вось ён там стаіць за маім плячом, да, але ён насамрэч не працуе і няма антэны нават падлучанай да яго. Бо занадта стары, верагодна, ўжо. Не, ну ён працаваў бы, але просто я падумаў, што я яго не гляджу, а за антэну плачу. І нават за антэну перастаў плаціць. Гары яно гарым, гэта сучаснае. А адкуль інфармацыю, Паша, спажываць? Інфармацыю ты маеш на увазе. Я думаю, ты адкуль я даведаўся пра гэтыя 5 серыялаў? Не, ну адкуль? У інтэрнэце же, ну, пішуць фейкі. Это як гэта памойка. Да? Сметница, вялікая сметница. Ну, нейкім чынам даводзіцца фільтраваць. Мне здаецца, што это выпрацоўваецца, такі інстынкт фільтравання інфармацыі. Алексей, мне здаецца, што час даць слова ўжо нашаму госцю і паслухаць яго навінку, бо мы з табой знатныя балбатуны, а Алесь насамрэч варты таго, каб яго паслухаць. Што вас за навінка спачуваць? Таксама аматар пагаварыць. Ну, у мяне насамрэч 2 культурныя навінкі. Першае — это тое, што ў Фейсбуку сапраўды ў звязку з сённяшняй сітуацыяй, з гэтым вірусам пачалі рабіць кароткія відэо і чытаць вершы беларускія паэты. Вось, прынамсі, моей стужцы я бачу, як вершы чытае Едрусь Акулін, як вершы чытае Сяржук Сыс. Вось, і такім чынам можна паслухаць беларускую паэзію онлайн. Вось, ну і другая навінка, якая ўжо не зусім навінка, якая датычыцца мяне, дзесьці з сярэдзіны студзеня я пачаў друкаваць у блогу асабістым на сайце праваабарончага цэнтру «Весна» свае ўспаміны пра турэмнае зняволенне і пра валадарку. Вось, непасрэдна. І гэтыя гісторыі, яны ідуць штотыдзень. Кожны аўторак з'яўляецца новая гісторыя. Вось, і напісана іх дастаткова, мабыць, каб працягнуць захапіць весь гэты час каранавіруса. Таму, хто мае час, таксама можа заходзіць туды і чытаць іх па-беларуску на сайце «Весны», па-руску на сайце беларускага партызана. Там таксама гэты блог ідзе ў перакладзе на
рускую мову. І калі ўжо ішла размова пра хто ж глядзіць серыялы ў дзень, то я магу дакладна сказаць, што іх глядзяць тыя зэкі, у каго, якія знаходзяцца ў СІЗА, і у каго у камерах, у хатах ёсць тэлевізары. Вось адна з маіх гісторый якраз была і прысвечана тэлевізійным праграмам, якія мы глядзелі. Значная частка гэтых праграмаў гэта тэлесерыялы. Я пералічваю тыя серыялы, якія глядзелі мы ў 2011 годзе. Это былі расійскія баевікі, это былі лацінаамерыканскія вось такога любоўна-вадывільныя фільмы такога плана. Вось. Ну, адным словам, мінула ўжо амаль 10 гадоў, а відавочна, што рэпертуар дзённых серыялаў ён не змяніўся. Ось, глядзіце, зараз якраз, ну, тут ёсць у зуме магчымасць пашэрыць экран, і зараз якраз мы бачым, знайшоў, натрапіў я на гэты выпуск, які датычыцца тэлевізару кніг. Блог Алесі называецца «Турма. Забытыя людзі», і вось, у прынцыпе, у першым абзацы, да, лацінаамерыканская мілашка, прадукт расійскай кінаіндустрыі «Чорныя ваўкі» з Бязрукавым, серыял «Маргоша». О, «Маргоша» я ведаю серыял. Я глядзеў яго таксама. Ну, сапраўды, хіба што словаў сэрца і кахання у тым вось пераліку, які я зараз зрабіў некалькі хвілінаў таму, з новых серыялаў нейкім чынам стала болей. Але вось у мяне пытанне, можна я задам гаспадару Алесю? Вось цікава пра тэлевізор у хатах, вы сказалі, і у мяне гэта не ўкладваецца ў галаве, якім чынам ён туды трапляе. Перадаецца. Сваякі, бліжэйшыя сваякі могуць перадаць тэлевізор зняволеным. Маленькі такі, я так разумею. Так, маленькі тэлевізор з хатняй антэнай, чаму не ўсе каналы бяруцца. Вось прыкладна такі, які ў Паўла за спіною, такі вот старенькі тэлевізор. Але гэта не забаронена правіламі ці нейкі там... Не, гэта можна, так, гэта магчыма. У мяне, я думаю, ты задаеш пытанне, адкуль тэлевізор бярэцца ў хаце, у звычайнай беларускай хаце. Вось, так я хацеў зараз сказаць, ну так якраз жа долар падрос. Ясна, што ўсе пабеглі ў крамы і пачалі набываць тэлевізары. Дарэчы, вось, калі ўжо у нас культурная сядзіба, то я падумаў, такі цікавы фактор, да, які ўплывае на тое, што беларусы робяцца бліжэй да гэтай аўдыёвізуальнай культуры. Долар пачаў даражэць, пабеглі і набылі тэлевізор, там, плазменную панель на ўсю стенку, да? Ну і ўсё, пачалі як бы спажываць гэты інтэрактыўны аўдыё-відэапрадукт. Добрыя, мне здаецца, былі ў нас навінкі, актуальныя. Ну, а зараз час перайсці да другой часткі праграмы, дзе мы, па сутнасці, ўжо пагаворым на вызначаную тэму «Чарнобыльскі тыдзень» і «Чарнобыльскі шлях» 24 гады таму і сёння. Алесь, я як бы неафіт такі. Вось у 96-м годзе гэта быў першы чарнобыльскі шлях увогуле на 10-годдзе, ці раней, ну вось за гэтыя 10 гадоў ад аварыі да таго шляху, пра які я ўжо ведаю, я памятаю, таксама нейкія былі маршы, выступленні. Гісторыя чарнобыльскага шляху насамрэч большая і даўжэйшая. Першы шлях быў праведзены ў 89 годзе. Вось, і ён праходзіў ад парка Чэлюскінцаў да плошчы Незалежнасці, і людзі прыехалі з усёй Беларусі, таму што праблема ў нечым замоўчванні сітуацыі з катастрофай на той час радыяцыйна, она вельмі нагадвае такое дэжавю, тое, што адбываецца зараз з каранавірусам. Калі ўлады ці замоўчваюць, не даюць інфармацыю, ці скажаюць яе, робяць выгляд, што нічога не адбываецца, все нармальна. Тое самае адбывалася ў тыя часы. Десяткі тысяч людзей жылі на забруджаных тэрыторыях, на якіх немагчыма было жыць, а інфармацыя хавалася. І дзякуючы некалькім найбольш актыўным людзям, якія спрабавалі сабраць эту інфармацыю, то найперш Алеся Адамович, это нашыя беларускія навукоўцы фізікі некаторыя, это грамадскія палітычныя дзеячы, Геннадзь Грушавы, Зенон Пазняк.
Гэта дактары, якія займаліся якраз праблемамі здароўя, звязанымі з радыацыяй. Вось дзякуючы гэтай складцы і такой як бы народнай ініцыятыве, вось урэшце карціна была абагуленая, вось асобныя часткі склаліся в агульную карціну, і шчыра кажучы, мы жахнуліся, таму што ситуация была вельмі такая, ну, небяспечная, и реально люди жили на территориях Могилевской, Гомельской области, где фон радиацыйны был сотни разов вышэйшы, чым гэта было дапушчальна. Вось, і таму правядзенне чарнобыльскага шляху, это быў такі першага 89 годзе, это быў такі шлях роспачы, з мэтай прыцягнуць увагу да праблемы. Ён атрымаўся, сабралася некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Людзі прыязджалі з розных рэгіёнаў. Прыватнасці, я ездзіў у Веткаўскі раён, і некалькі аўтобусаў веткаўскіх актывістаў на той час, людзей, якія былі таксама заклапочаны этой сітуацыяй, прыехалі у Менск. Вось людзі прыязджалі з усіх рэгіёнаў, нягледзячы на дождж, на кепскае надвор'е. Вось гэты шлях быў праведзены, і удалося актуалізаваць эту праблему і паставіць яе на такі дзяржаўны ўзровень. Вось. І фактычна тады Беларускі народны фронт, які быў вялікай арганізацыяй, вось, вялізным рухам такім, аб'ядноўваў все дэмакратычныя сілы ў Беларусі, амаль усе на той час. Ён здолеў актуалізаваць эту праблему і набыць пэўны аўтарытэт, што лягло потым, дарэчы, у паспяховыя выбарчыя кампаніі, якія адбываліся ўжо ў 90-91 годах у Верховны Савет СССР яшчэ, потым у Савет БССР, потым у Гарсавет у Менскі. Вось. Ну, адным словам, это была такая грамадска-палітычная кампанія, якая моцна ўмацавала дэмакратычны рух. І з 89-го года гэтыя шляхі праводзіліся традыцыйна. У 89-м годзе яшчэ міліцыя, правда, не разганяла, але супраць арганізатараў Геннадзя Грушавога, Зенона Вазняка, тады спрабавалі іх неяк знайсці міліцыянты, яны хаваліся, былі збуджаны адміністратыўныя справы, ну, што-то вельмі падобнае на тое, што адбываецца зараз пры масавых мерапрыемствах, ось апошнія 25 гадоў. Ну, а ў 90-м годзе ўжо все як бы зразумелі гэтую праблему і паступова пачалі вырашаць. Дарэчы, толькі Менск тады прадаставіў на пачатку 90-х гадоў 6 тысяч кватэр для перасяленцаў з чарнобыльскіх зонаў. Это палічыце на сённяшнія грошы, якія грошы былі укладзеныя толькі Менскім гарсаветам, менскімі ўладамі для того, каб пасунуць гэтую праблему, неяк вырашыць эту праблему. Вось, і гэтыя кватэры бясплатна былі прадастаўлены чарнобыльцам. У 96-м годзе сітуацыя моцна памянялася, таму што ў 94-м годзе прыйшоў Лукашенко да ўлады, і чарнобыльскі шлях 96-го года ўспрымаўся уладамі як магчымасць, скажем так, пераламаць хребет вулічнай актыўнасці дэмакратычнай супольнасці. Фактычна ў Верховным Савеце ўжо заставаліся толькі астаткі апазіцыі, вось, якая, ну, больш-менш неяк згуртавалася восені 96-го года, вось, калі быў палітычны крызіс, звязаны са зменай Канстытуцыі. А вось весною 96-го года гэты шлях арганізоўваў яшчэ Беларускі народны фронт, і гэты шлях, ну, скажем так, Лукашенко ўспрымаў як магчымасць, ну, адпомсціць вось дэмакратычным сілам, ужыўшы моцныя такія фізічныя вось як бы сілы. Разгонаў акцый моцных не было ўжо з 88-го года. Пасля таго, як разагналі дзяды ў 88-м годзе, фактычна все наступныя гады гэта адбывалася, ну, больш-менш, там, скажем так, ну, таких не вострых фарматах. В 95-м годзе, правда, ўжо пачаліся першыя затрыманні, крымінальныя справы супраць грамадскіх актывістаў. Вось, але таксама яны былі больш лакальныя. А ў 96-м годзе вось на чарнобыльскі шлях на плошчы Коласа сабралася каля 40 тысяч чалавек. Это можете сабе ўявіць. Вся плошча была запруджана людзьмі. Ну, вось мы бачылі, да, архіўныя кадры толькі.
якраз цікава, што гэта было зараз у гэта складана паверыць. Я яшчэ хацеў сказаць, калі Алесь сказаў пра некалькі дзесяткаў тысяч чалавек у 89-м годзе, да? Зараз у Мінску там уявіць шэсце на некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Сённяшняе пакаленне яно абсалютна не можа, на маю думку, да, уявіць, што гэта сапраўды было. Ну, а на архіўных кадрах з 96-го года мы бачым, што так сапраўды было. Вось гэтыя людзі, зараз яны там крыху схаваліся у куточку, але перад тым мы бачылі іх на поўным экране. Яны ідуць па праспекце, ось, дарэчы, Па дарожнай частцы, па праезнай частцы. Па праезнай частцы праспекта, ён тады, відаць, яшчэ называўся праспектам Францыска Скарыны ў 96-м годзе. Да, вось, і прыходзіць, адпаведна, на плошчу Незалежнасці, дзе мы бачым, як адбываецца мітынг. То бок, чарнобыльскі шлях быў з аднаго боку. Вось для гэтых людзей. Вось, дарэчы, хацеў запытацца, чым ён быў для гэтых людзей? То бок 10 гадоў прайшло, яны прыйшлі пратэставаць супраць чаго? Як вы думаеце, спадары? У значнай ступені ён меў палітычную падкладку, таму што асноўны лозунг пра тое, што ўлада была фактычна узурпавана чалавекам, які паставіў за мэту знішчыць незалежнасць Беларусі. Это было афіцыйна, як бы ягоны пасыл у ягонай афіцыйнай праграме перадвыбарчай. Гэта багата каго абурала. І, канешне, чарнобыльскі шлях тут займеў іншую, як бы, афарбоўку, вось, палітычную афарбоўку. І гэта сумяшчалася, як бы, трагедыя нацыянальная, якая датычылася жыцця людзей, з трагедыяй культурнай, з трагедыяй вот існавання беларускай дзяржавы, таму што мы, як бы, выдатна разумелі, што небяспека знікнення Беларусі на той час она станавілася ўсё больш і больш актуальнай. Ужо прайшоў рэферэндум 95-го года па вяртанні да, ну, скажем так, постсавецкай сімволікі. Так. І на носе быў рэферэндум 96-го года. Паўнамоцтвы, да. І змена Канстытуцыі, так, якая фактычна перадавала всю ўладу ў рукі прэзідэнта. А вось у меня пытанне пра людзей вось з відэа, якія ідуць з расцяжкай Фрунзенскі раён. Што гэта былі за людзі? І ці навучыліся БПСМаўцы найхутчэй. Былі моцныя рады Беларускага народнага фронта ў кожным раёне. І вось эта рада Фрунзенскага раёна, значит, ішла пад гэта. Але яны з чырвона-зялёнымі сцягамі, мне здаецца, ішлі. Не. Ну, можа быць, хтосьці правы. І з аркестрам там музыка яшчэ была. Музыка была, так, таму што, глядзіце, колькі багата сцягоў, транспарантаў, таму што і мастакі працавалі на афармленне гэтых акцый. Сотні транспарантаў маляваліся, рабіліся нейкія іншыя там візуальныя вось такія рэчы, ці гукавыя рэчы, вось. І справа была, як это все пачыналася. Там, значит, міліцыя перагарадзіла выхад з плошчы Коласа на праспект, фактычна. Яны паставілі гэтыя свае жыгулёнкі на той час, лады там ці што, значит, перагарадзілі праспект. Вось, і трэба сказаць, што гарачыя людзі там, моладзь, яна перакуліла гэтыя машыны, там пару машын была перакулена, міліцыя адсунута ў бакі, вось, і пачаліся такія лакальныя сутычкі, таму што быў загад міліцыі ўжываць сілу, вось, там яны білі людзей дубінкамі, вось, і тым не менш народу было столькі, што немагчыма было там гэта ўсё спыніць, потым былі наступныя такія загароды на праспекце, каля плошчы Перамогі стаялі машыны, потым яшчэ далей, і дэманстрацыя, дарэчы, не пайшла туды на плошчу Незалежнасці, яна павярнула на вуліцу Купалы, потым па Нямізе, вось пайшлі туды па Нямізе, і ну, але вось былі архіўныя кадры з мітынгу на плошчы Незалежнасці. І мітынг быў каля палаца спорта фактычна праведзены, дзе яшчэ, як бы, вось, на Нямізе былі сутычкі, вось, і, як бы, гэта все адбывалася вельмі так напружана. І я быў сапраўды там, як бы, сярод гэтых людзей, все бачыў гэта на свае вочы, это выклікала вялікае абурэнне, таму што, яшчэ раз паўтараюся, што, ну, багата гадоў ніхто дэманстрацыі не разганяў. Это быў такі выклік, як бы, гэтай вулічнай актыўнасці, грамадскай актыўнасці, таму што дэманстрацыя была падкрэслена мірная. Наперадзе ішоў Алексей Марачкін з партрэтам з іконай Маці Божай Чарнобыльскай. Яму міліцанты падбілі вока, тады ледзь вока не выбілі.
вось, но яны як бы нападалі на відавочна мірных людзей, вось, і гэта выклікала страшэннае абурэнне. Ну і, дарэчы, некалькі сот людзей было затрымана тады, і была ўзбуджаная справа крымінальная па масавых беспарадках, і адразу арыштаваныя тыя падпісанты заяўкі на правядзенне акцыі. Юрый Хадыка, это вядомы доктар фізіка-матэматычных навук, прафесар, мастацтвазнаўца, палітык, грамадскі дзеяч, такі чалавек энцыклапедычная, я сказаў бы, такая постаць вось нашай гісторыі, на жаль, ну, якую як бы не так часта ўзгадваюць. І Вячеслав Сіўчык, які актыўнічае зараз, тады ён быў маладзейшы значна, вось, ён быў сакратаром управы фронта, іх арыштавалі, ну і закінулі на валадарку. Яны сталі палітычнымі вязнямі, абодва абвясцілі галадоўку, і, дарэчы, я добра памятаю, як на наступныя дні таксама былі затрыманы на некалькі дзён яшчэ Левон Баршэўскі, Венцук Вячорка. Я думаю, так улады хісталіся, ці пасадзіць, там, затрымаць некалькі дзесяткаў чалавек і распачаць масавую крымінальную справу, ці абмежавацца толькі двумя гэтымі затрыманымі. Вось, сейчас быў некалькі сотняў чалавек сидзелі на адміністратыўных сутках, і ў звязку з гэтым, дарэчы, мы вот адзначаем дзень нараджэння праваабарончага цэнтра «Весна», таму што з гэтага дня пачалася праца «Весны», і мы будзем таксама адзначаць 24-е годкі, 26 красавіка, 24-е годкі нашай арганізацыі. Бо адразу на наступны дзень стварылася ініцыятыўная група, якая пачала збіраць дапамогу, звесткі, інфармацыю, хто затрыманы, дзе знаходзяцца гэтыя людзі, таму што ў грамадстве быў шок. Мы ўпершыню сутыкнуліся з гэтай сітуацыяй, калі некалькі сотняў чалавек проста зніклі. Пра іх не было ніякай інфармацыі, дзе яны, што з імі адбываецца, ці ў канцлагер куды заперлі, ці яшчэ куды. Вось, і не было ж сотавых тэлефонаў, вся сувязь была па дротавых тэлефонах, і людзі... Домашніх. Ну так, так, якія не ва ўсіх былі. Вось, і гэта стварала, ну, такую сітуацыю, ну, вельмі цяжкую. Вось, таму мы стварылі групу па збору інфармацыі, па збору дапамогі, вось, затрыманым, якая, здавалася, была такой лакальнай групай, як зараз групы, якія займаюцца каранавірусам, там збіраюць гэтую дапамогу для дактароў, там розныя шчыткі, там, ці рэспіратары, ці бахілы, там, то мы стварылі такую групу, і я распавяду, значит, і выпадак, што мне адзін мой знаёмы, які трохі займаўся бізнесам, прывалок у музей Максима Богдановича, прывез просто паўтоны ежы. Там была крупа, макароны, алей, кетчуп, ну тое, што вот прадаецца ў звычайных гэтых кіёсках харчовых. Вось, ён сказаў, гэта аддавайце, значыць, пацярпелым. І мы пакавалі вось гэтую ежу, такія пакуначкі музея Максима Богдановича, якія ў нас былі з выявай музея Максима Богдановича. Мае сяброўкі, там актывісткі, Паліна Степаненко, яка на той час працавала. І як людзі выходзілі з сутак, то мы гэтыя пакуначкі людзям давалі ў знак такой, ну, як бы сатысфакцыі, маральнай падтрымкі. Не столькі было той дапамогі, колькі, ну, знак, скажем так, павагі да гэтых людзей, якія пацярпелі вось падчас гэтай акцыі. Так што мы фактычна адзначаем 26 красавіка і дзень нараджэння праваабарончага цэнтра «Весна». Ну, я асабіста пазнаў гісторыю 2010 года і плошчы, калі мы, наступнае ўжо пакаленне праз 16 гадоў перажыло прыкладна тое самае. Ну, 2000-е былі нейкім такім адносна спакойным часам, прынамсі іх канец, а ў 2010 годзе ізноў жа былі забраныя людзі. Ну, 6-й год таксама быў. 6-й год, так, я нагадаю, 6-й год, таму што это дэжавю паўтараецца, як у нас прыходзяць прэзідэнцкія выбары, мы кожны раз спамінаем, значит, тое, што было вот у нас в 96-м годзе. Ну, у 6-м годзе, як бы гэта сказаць, было менш пратэстоўцаў і ўжо разагналі хіба ж вось той палатачны гарадок, да, праз тыдзень 26-го, мне здаецца, сакавіка, але, ну, да, гэта быў шок, вось, і, ну, але не было такого масавага затрымання. Было. Было. Так. Тады затрымалі за некалькі дзён больш за 1000 чалавек, яны ўжо пачалі захлынацца, гэтыя прыёмнікі, размеркавальнікі, таму што не было куды людзей дзеваць. І у мяне было такое адчуванне, што калі б людзі, от, дэманстранты, там, пратэстоўцы,
выходили штодзень, причым не по 500, не по 1000, а там как было это некалькі десяткаў тысяч, што раней ці пазней эта машына як бы рэпрэсія, она б зламалася, таму што рэальна больш за 1000 чалавек на той час сидзелі на сутках, іх затрымлівалі порцыямі кожны дзень там по 150, по 200 чалавек. Урэшце рэшт уже это сидела каля 1000, і апошні это гарадок яшчэ 500 чалавек затрымалі, там больш за 500 чалавек толькі затрымалі в апошні дзень ліквідацыі гарадка. Ну і гэта было перад 25 сакавіка, тому што потым 25 сакавіка мы памятаем былі чарговыя такія трагічныя падзеі, калі затрымалі Александра Казуліна, і зноў частку людзей пабілі, затрымалі, вось. І гэтая хваля захлынулася, но тым не менш это было дэжавю, да. Но мы уже выдатна ведалі, што рабіць. Пасля 96-го года было зразумела, як бы схема паводзін і што нам трэба было рабіць, таму для нас это было уже не такім шокам, як 96-м. Гэта ведаеце, як зараз можна правесці паралель з колькасцю хворых і недахопам месцаў у шпіталях. Так? Людзей все больш, месцаў няма куды класці, новыя шпіталі, якія не профільныя, перапрафілююцца. І вельмі цікава, што улады сутыкнуліся з неабходнасцю выпускаць частку хворых у лёгкай форме, да? Вось, але сістэма сапраўды вось у гэтым выпадку сапраўды захлынулася, да? І не змагла пераварыць колькасць тут не затрыманых, а шпіталізаваных, але тым не менш. Ну, а я так слова за слова зразумеў, што я ўжо і тое, што ў 2006 годзе дрэнна памятаю, на жаль. Мы, да рэчы, збіраемся зрабіць фотавыставу першага чарнобыльскага шляха, які быў у 89-м годзе, і яна б ужо, да рэчы, была зроблена, але, на жаль, вось гэтыя ўсе падзеі адсунулі гэтую фотавыставу на восень. Мы з Цэнтрам развіцця грамадзянскай супольнасці, з Палінай Сцепаненкай, праваабарончы цэнтр «Весна». Вот у планах ёсць у нас такая выстава, дзе мы паказалі здымкі першага чарнобыльскага шляха, у якім удзельнічалі яшчэ Алеся Дамовіч, вось, многія ўжо зараз легендарныя асобы. У нас засталося 3 хвіліны. Я не магу не запытацца, Алесь, як вы лічыце, вось зараз апошнімі гадамі была такая тэндэнцыя ўсё ж такі ачысціць чарнобыльскі шлях ад палітыкі, той, з якой ён, у прынцыпе, пачынаўся. Зрабіць гэтае мерапрыемства чыста экалагічным пратэстам, ну, асабліва на фоне будоўлі атамнай электрастанцыі. Як вы думаеце, гэта правільны шлях? Ці ўсё ж такі шлях мусіў застацца, ну, такой палітычнай пратэстнай акцыі не толькі ў рэчышчы экалогіі, але супраць усяго таго бязмежжа, што адбываецца ў краіне? Ну, насамрэч, акцыя, трэба сказаць, так, ужо даўно не мае того шырокамаштабнага фармата, які яна мела ў 90-е гады. Вось, і зараз яна больш такой, як бы, лакальная, мае лакальны фармат. І па мне, то, канешне, трэба ўвесь час думаць над тым, каб акцыі былі актуальныя яшчэ і свежыя па фармаце, вось, каб яны былі цікавыя людзям, цікавыя моладзі. І калі гэта не адбываецца, ну, адбываецца такое выраджэнне пэўнае, вось, акцыі. Таму на сённяшні дзень, вот апошнія гады, там апошніх ўжо добрых 10, можа, нават болей гадоў, чарнобыльскі шлях не мае тога рэзананса і тога значэння палітычнага, грамадскага значэння ў грамадстве, які ён меў у ранейшыя часы, і гэта ёсць выклік для ўсіх нас. Вось якім чынам нам рабіць так, каб тэма нашага здароўя, она клапаціла не толькі там малую частку грамадства, каб значная частка, большая частка беларускага грамадства брала ўдзел у гэтай тэме. Бо мы бачым, што зараз вось ігнараванне экалагічных праблем, яно мае такой сістэмны характар у Беларусі, яно працягваецца. Пачынаючы ад беларускай атамнай электрастанцыі, потым мы бачым, што зараз у Берасці зноў актывізаваліся працы па адкрыццю гэтага завода, Светлагорск можна нагадаць таксама. У Берасці першае затрыманне вось прайшлі учора-пазаўчора 3 чалавек, зараз чакаюць судоў. Ну, відавочна, што ўлады зноў запусцілі, адчынілі зелёнае святло і збіраюцца адкрываць гэты завод. Хаця пазіцыя там неадназначная ўладаў. Я думаю, што ёсць яшчэ магчымасць з актыўнай пазіцыяй грамадства неяк эту справу змяніць на добры лад, бо там ёсць сур'ёзныя вельмі праблемы з экалогіяй. В Светлагорску так, там зусім безнадзейная сітуацыя, таму што там дзяржаўнае прадпрыемства і
актыўнасць людзей не такая там вялікая ў параўнанні з берасцем, і гэтая праблема прадаўліваць вось такія небяспечныя экалагічныя праекты. Я уже не кажу про тое, што значная частка радыацыйных земляў зноў запушчана ў севазвароты. Мы ямо і п'ем малако з тых земляў, вось, якія таксама трэба думаць, якім чынам там гэта все робіцца. І гэта робіцца знарок, ну, все у нас як бы для народаў двухосі. Вось давайте, у меня пытанне, ці хутчэй разважанне, напэўна, на гэтую тэму, чаму гэта ўсё робіцца? Ці людзі, якія вось на месцах там сядзяць, якія адказныя там у гарвыканкамах чыноўнікі ці там дырэктары гэтых прадпрыемстваў, ну хіба яны не разумеюць, што гэта небяспечна, але вось такая ўжо, можа быць, у іх склалася звычка не браць адказнасці на сябе, як гэта там не бярэ зараз той жа Міністэрства здароўя, тыя ж галоўныя лекары шпіталёў, і чакаць, пакуль там іх начальнік ім нешта скажа і загадае зрабіць. Ці яны проста баяцца, ці яны сапраўды, ну, выбачайце, дурні? Чаму гэта так? Мне здаецца, што людзі вельмі розныя ёсць. Ёсць такія, ёсць яшчэ іншыя матывы, якіх мы нават уявіць сабе не можам. Вось, таму што мы не абарочваемся там у гэтых колах. Але я ўсё ж такі хачу сказаць, што нам трэба завяршаць праграму, нягледзячы на тое, што размаўляць яшчэ ёсць пра што. Спадзяюся, але што выстава, якую вы задумалі, яна адбудзецца, яна ізноў актуалізуе той чарнобыльскі шлях, які быў калісьці сімвалам пратэстаў. І што да сёлетняга і адэкватнага стану рэчаў, то вось менавіта што мы бачым, што не змянілася за 30 гадоў. Да? Мы бачым, што не змянілася стаўленне ўладаў да таго, хто мы, звычайныя людзі, да таго, што нам трэба казаць, што нам не трэба казаць, як трэба распараджацца нашым здароўем. І гэта, а не толькі экалагічныя праблемы, ці не толькі палітычныя праблемы, мне здаецца, магло б стаць тым, што аб'яднае зараз людзей вакол нейкага масавага пратэста, таму што гэта не далёкі, які ўжо застаўся ў часе выбух, і гэта не палітычныя рэчы, супраць якіх ужо людзі стаміліся пратэставаць, ёсць нейкая апатыя, а гэта тое, што мы назіраем на ўласныя вочы, і тое, з чым сутыкаецца кожны з нас. Пагодзіцеся са мной? Так, я Са мной пагадзіўся легендарны Алесь Беляцкі. А цікава, ці будзе калі-небудзь каранавірусны шлях у Беларусі? Каранавірусны шлях. Сусветная акцыя. Чаму толькі ў Беларусі? Ну, таму што, напрыклад, там у Беларусі, у Швецыі, допустим, дзе там не абвяшчаюць карантын, там. Беларусі, як у краіне, дзе замоўчваюцца там звесткі пра колькасць хворых. Ну, вось мне здаецца, што трэба якраз такі не на каранавірусе рабіць акцэнт, а на паводзінах уладаў і прыдумляць нейкую абсалютна іншую назву, і нейкі шлях мусіць быць. Іначай ўсё застанецца так, як і ёсць зараз. Ну што, сябры, сапраўды час сканчаць. Ужо мы 3 хвіліны перабралі, ужо наш рэжысёр трансляцыі сварыцца на мяне у чаціках. Да, так што магу сказаць на завяршэнне, што гэта была 42-я культурная сядзіба. У нас у гасцях быў праваабаронца і ўдзельнік першага, я не ведаю, ці ўсіх, першага і не першага, першых і шматлікіх чарнобыльскіх шляхоў или іншых пратэсных акцый у Беларусі. Алесь Беляцкі, і нам было, як маладым людзям, вельмі цікава яго паслухаць. Вельмі цікава, новае, вельмі шмат я чаго даведаўся. Дзякуй вялікі спадару Алесь. Да пабачэння. Алексей Сапрыкін, ты мусіш, Алексей, зараз сказаць. Павел Свердлоў. Адвык за тыдзень. Працавалі для вас. Пабачымся, пачуемся праз тыдзень у культурнай сядзібе.